7 прычын, чаму беларускія выбары нельга назваць выбарамі. Першая прэзідэнцкая выбарчая кампанія пасля 2020 году значна адрозніваецца ад папярэдняй. Тлумачым, што не так з выбарамі ў 2025 годзе. Выбары праходзяць без удзелу апанентаў. Першым пра ўдзел у выбарах абвесціў Александр Лукашенко. Акрамя яго зарэгістравалі 4 кандыдатаў, але ўсе яны падтрымліваюць Лукашэнку. Апазіцыйных кандыдатаў на выбарах няма. Дэбатаў і палітычных дыскусій таксама. Нелегітымнасць яшчэ да пачатку выбараў. Яшчэ да падліку галасоў многія міжнародныя арганізацыі пачалі казаць пра тое, што выбары ў Беларусі несвабодныя і несумленныя. Прымусовы збор подпісаў. Аналітыкі і палітыкі адзначаюць, што подпісы за Лукашэнку збіралі прымусова. Тых, хто адмаўляўся, заносілі ў чорныя спісы. Гэта тычылася не толькі дзяржаўнага сектару, але і прыватных кампаній. Адсутнасць міжнародных назіральнікаў. Пасля 2020 году на выбарчыя участкі не дапускаюць міжнародных незалежных назіральнікаў. Многія міжнародныя арганізацыі яшчэ да пачатку выбараў назвалі іх імітацыяй. Адсутнасць незалежных унутраных назіральнікаў. Назіральнікаў не дапускаюць да падліку галасоў. Яны вымушаныя знаходзяцца на такой дыстанцыі, з якой немагчыма нічога ўбачыць. Яны не маюць доступу да бюлетэняў і не маюць ніякага ўплыву на працэс. Праверыць канчатковыя вынікі немагчыма. Абстаноўка сакрэтнасці. Асобы ўдзельнікаў выбарчых камісій і ініцыятыўных груп кандыдатаў засакрэчаныя. Напружаная атмасфера ў грамадстве і рэпрэсіі. Перад выбарамі людзей выклікаюць у міліцыю, запалохваюць на працоўных месцах і ва ўніверсітэтах. Незалежныя СМІ забароненыя. Інфаполе цалкам кантралюецца ўладамі. Ліквідаваныя апазіцыйныя партыі і структуры грамадзянскай супольнасці. Паводле праабаронцаў, у турмах знаходзіцца 1256 палізняволеных. У тым ліку апаненты Лукашэнкі з выбараў 2020 году. Беларусы за мяжой прагаласаваць не змогуць. Выбарчыя участкі за мяжой зліквідавалі. Гэта зроблена, каб дыяспара, сярод якой моцныя антыўладныя настроі, не змагла ўплываць на вынікі выбараў.